Прывітанне ўсім. Заметка для жыцця. Роднае сваё. Гэта блізкае, зразумелае. А беларускае спагетці, ведаеце, што гэта? А гэта капуста, квашаная капуста, зробленая ў Рагачове. З любоўю для людзей. Неверагодны смак і сакавітасць гэтай капусты, а доўгая нарэзка нагадвае спагетці. Накручваеш іх на відэлец, і хочацца хутчэй адчуць хрусткасць гэтай капусты. Яе неверагодны смак, кісла-салодкі сок разліваецца вітамінным раўчуком па ўсім целе. Купляйце беларускае, роднае сваё.